астэроід сутыкнецца з зямлёй. Не хацелось зараз бы казаць, што Маск такі малайчына. Ядерную зброю выпускаюць у космас. Этот астэроід лічыцца астэроідам забойцам гарадоў. На месяцы ёсць знайшлі доказы існавання вады. Місія по вяртанню пробаў з Марса. Як жа гэтая зона 51? Ці сапраўды там храняцца, захоўваюць яны гэтых інапланецян ці не? Ён сказаў, што я ў сваім жыцці такога не бачу. Вітанкі, сябры! З вами канал Ласкатухі, рубрика «Лепш за плёткі». І сёння ў нас незвычайны выпуск, бо да нас у госці з Янай прыйшоў Тимофей. Тимофей – стваральнік і вядоўца падкаста праз космас. Вітанкі, Тимофей! Так, вітаю. Дзякую за запрашэнне. Вельмі прыемна быць тут з вами сёння. Дзякуй, што згадзіўся распавесці нам праз космас. Так. Дзякуй. Абмяркуем гэта абавязкова. Так, вы ведаеце, што сябры, звычайна, калі кажуць там пра беларускую мову, чаму я не хочу пераходзіць на беларускую мову, адным з пунктаў там беларуская мова такая небагатая, на ёй там пра шмат што не паразмаўляеш, а як жа навука па-беларуску. Уже Яна пачала калісьці ў свой час развенчваць гэты міф, стварыўшы канал Яна Хімічыла, на якім яна на беларускай мове распавядала пра хімію, пра навуку. Таксама мы ў сваім падкасці закранаем нейкія навіны навукі. І вось якраз Тимофей па-беларуску вельмі класна распавядае пра космас. Тимофей, вельмі цікава пачуць, як ты вырашыў ствараць гэты падкаст, якое дачыненне ты маеш да космаса і навукі. Так, адразу пачну з чаму пачаў, так? Але гэта, наверное, адказ у гэтым будзе з твайго пытання вынікаць, таму што па-беларуску, калі я пачаў, зараз крыху сітуацыя змянілася і ўжо больш і тых самых і падкастаў, і якіх-то відэа, не ведаю, каналаў у Тэлеграме, асабліва навуковых па-беларуску ёсць. Я пачынаў ствараць падкаст аж у 22-м годзе, гэта было восенню, падаецца, так? Паколькі на самой справе, што добра, і у нас вельмі шмат і каналаў на Ютубе і падкастаў пра мову, пра беларускую мову маю на ўвазе. Вось, таксама гістарычныя тэмы. Я супраць нічога не маю гэта вельмі трэба ведаць, асабліва на беларускай мове, гэта выдатна. Але мне падаецца, калі-небудзь і хочацца паслухаць што-небудзь такое або навуковае. Вось, таму я слухаў некалькі падкастаў, але адзін з іх, ён быў пра навуку, пра тэхналогіі. Вось, але, на жаль, ён выходзіў, не ведаю, можа, калі-небудзь раз на 3 тыдні, і навіны навуковыя, яны такія вельмі хуткія, бо адна змяняецца іншай навіной, вось, таму хочацца адразу атрымліваць свежыя навіны. Вось, таму я вырашыў стварыць свой падкаст. Мне заўсёды хацеў таксама адзначыць, што я аматар, мне няма нейкай там адукацыі, я не астраном, вось, няма ніякай касмічнай адукацыі, але праз усё жыццё маё заўсёды мне быў цікавы космас, заўсёды была цікавая касмічныя місіі. Вось, і час ад часу, калісьці больш я гэтаму прысвячаў мой час вольны, калісьці менш, але вось дайшоў да той кропкі, што мне спадабаюцца падкасты. Вось, я хацеў бы мець больш падкастаў на беларускай мове, і мне спадабаецца космас, і я такі, а чаму б і не паспрабаваць? Чаму б не? Хто мне забараняе гэта зрабіць? Вось, і я пачаў спрабаваць, але першыя эпізоды, не вельмі якасныя, на мой погляд, бо, па-першае, не было так шмат досведу, вось, паколькі гэта і праца з гукам, і, можа, не ведаю, крыху сумняваўся ў сябе, бо я думаў, што я запішу, зраблю, 2-3 максімум эпізоды, па-першае, і, камусьці не спадабаецца, нехта дрэнны каментар напіша, і я такі, ўсё, я не буду больш рабіць. Але на самой справе вельмі шмат было добрых каментараў, але былі каментары, якія там
не вельмі добрае, так, але ж нічога, гэта меркаванне людзей, гэта нармальна. Вось, і неяк так мне спадабалася, я ўцянуўся і далей ствараю гэты падкаст, спадзяюся, яшчэ буду ствараць. Вось, ну і хацелася яшчэ б адзначыць, што важны такі момант, што хацелася паказаць, што ў дадзенай у нашы складаныя часы ўсё ж такі чалавецтва можа працаваць над навукай, працаваць над касмічнымі місіямі, над адкрыццямі чагосьці новага, вось, а не толькі пакуль, не ведаю, разбураць, руйнаваць нешта, але ўсё ж такі ёсць у нас, я кажу пра чалавецтва, какие-то пазітыўныя моманты, такія як, напрыклад, вывучэнне космасу, сусвету і іншае. Вось. Так хочу табе падзякаваць вось за тое, што ты працягваеш гэта рабіць. Вось гэтыя сумневы у сабе і наяўнасць там тэхнічнай нейкай апаратуры, досведу на мяне таксама моцна ціснулі. І вось мне падаецца, гэты першы этап важна прайсці, а потым уже вось як і за скатухамі мы ну, як ёсць, так і ёсць. Будуць негатыўныя каментары, будуць добрыя каментары. Галоўнае, каб працягвалі. Мне ўвогуле падаецца, што гэта мусіць быць нейкай місіяй, прабачце за высакамоўе, тых, хто хочуць там нейкай падтрымкі беларускай мове, каб яны зразумелі, што яны мусяць быць не проста спажыўцамі кантэнту. Это такі першы прыступак. А наступны прыступак ствараць кантэнт. Ты можаш быць адзін, але ты можаш свой голас памнажаць і рабіць грамчэй праз розныя платформы, праз кантэнт. Соцсеткі ў гэтым дапамагаюць моцна. Это вось ты як бы той чалавек, які робіць гэтую місію, памнажае свой голас, робіць яго грамчэй. Вось, хай беларусы, якія любяць беларускую мову, робяць тое самае. Так, дакладна. А я вось хочу распавесці, ты кажаш там пра падтрымку, як я даведалася пра твой падкаст. Я паглядзела, як Крысціна Дробаш прыходзіла да Лукашука там на нейкія эфіры Рады, распавядала пра сваю платформу Гронку, і вось яна з такім захапленнем сказала, што вось быў падкаст праз космас, і яна падумала, спачатку па космас, ніхто там можа не зацікавіцца. І людзі проста, як бы ён вельмі хутка гэты збор закрыўся. І што людзі, насамрэч, это ім цікава, яны падтрымалі, і я такая, у нас ёсць беларускамоўны падкаст пра космас, пойду-ка я падпішуся. Людзі ўсё роўно падтрымліваюць, бачна, што ім цікава гэта. Так, я таксама быў у шоку, калі збор паспяхова завяршыўся, бо я такі думаю, наўрад ці, можа камусьці, тым больш гэта падкаст. Калі мы кажам пра, не ведаю, якое-нибудь шоу на Ютубе, так, ці тое, што падкаст гэта такая галіна, дзе не шмат зараз праслухоўвання ў агуле, бо падкасты не заўсёды слухаюць людзі, больш прыярытэт ўсё ж такі, не ведаю, YouTube, відэафарматы, так, але і таксама падкаст па-беларуску, ды яшчэ не ведаю, проста пра космас. Гэта таксама яшчэ адно такая галіна, дзе не пра тэхніку, не пра навуку, а проста такое вось, не ведаю, яшчэ меншае нешта маленькае, і ўсё роўна людзі падтрымалі мяне, дзякую ім вялікі. Вось, і таксама я глядзеў, дзе ты казала, Крысціна была у Лукашука, і яна такая сказала, што так, падтрымалі падкаст праз космас, і зараз пойдём паглядзім, ці што ўжо збор завяршыўся, што ён там робіць, ці выходзяць там выпускі падкаста. І я такі думаю, трэба мне таксама паглядзець, калі там я апошні раз рабіў. Бо ўжо забыўся, такі думаю, можа зараз людзі зайдуць на Інстаграм, а там... Але падкасты выходзяць кожныя 2 тыдні, адзін выпуск у 2 тыдні. Імкнуся рабіць, вось, таму... Вось так. Колькі у цябе ўжо там з 80 выпускаў? Так, 81 ўжо будзе. Калі гэта відэа ўжо выйдзе, будзе 81 выпуск, будзе рыхтавацца 82. Але раней я рабіў раз на тыдзень, але вельмі шмат працы, і ў мяне амаль увесь мой вольны час забіраў падкаст, таму я вырашыў ўсё ж такі можа рабіць крыху больш якасней, але раз на 2 тыдні, каб мяне хоць крыху вольнага часу было.
Зразумела. Ну што, Цімафей, ну якія Так. нам навіны ты сёння прынёс? Так, прынёс, па-першае, падаецца, але гэта, ну, вось пра тое, што я казаў, на дадзены момант гэтая навіна такая растыражаваная, бо к космасу звяртаюцца, падаецца, калі можна напісаць такі загаловак, напрыклад, накшталт, там, астэроід сутыкнецца з зямлёй, там, вось такое нешта, так? Таму гэтая навіна такая адносна свежая, што ў нас чакае сустрэча з астэроідам у снежні 22 снежня 2032 года. Да гэтага моманта некалькі дзён таму гэта быў самы небяспечны астэроід за ўсю гісторыю назіранняў. Верагоднасць яго сутыкнення з зямлёй ацэньвалась прыблізна ў 3, ну там падаецца прыблізна 3,2. То бок гэта самая вялікая верагоднасць, але паколькі гэты астэроід быў адкрыт у снежні 24 года і ён будзе вяртацца к зямле кожныя 4 года. Вось, але ён быў адкрыты, калі ён ужо адлетаў ад зямлі. Вось, і гэты пралёт быў на адлегласці 480 000 кіламетраў, бо гэта таксама дастаткова блізка. Гэта першы пралёт, калі ён быў у 24 годзе, калі яго знайшлі першы раз, прабачце. Вось, напрыклад, адлегласць паміж зямлёй і месяцам прыблізна 385 000 кіламетраў. Гэты астэроід быў ад зямлі на адлегласці 480 000 кіламетраў. Вось. І яшчэ ён вернецца к нам у 28 годзе, але верагоднасць невялікая, там нулявая, што ён сутыкнецца. А вось у 32 прагназавалі, што верагоднасць будзе такая адносна вялікая, амаль 3%. Але вось апошнія дні, паколькі гэтый астэроід выдаляецца ад нас, яго дрэнна назіраць, і ўсё ж такі гэта прагнозы. Верагоднасць яго знізілась. Учора гэта было 0,28, а вось перад тым, як мы пачалі записываць гэты выпуск, я зайшоў паглядзеў, там нешта было 0,39, падаецца, адсотка. То бок, ну, ужо не такая вялікая верагоднасць, і хутчэй за ўсё гэты астэроід не сутыкнецца з зямлёй, і ў бліжэйшыя часы, можа нават калі гэта відэа выйдзе, ужо яго верагоднасць сутыкнення будзе каля нуля. Вось, але ну, ўсё ж такі нероўная нулю. Таму зараз шмат такіх у ЗМІ загалоўкаў, што вось нас чакае астэроід, там рыхтуйцеся, самы небяспечны астэроід за всю гісторыю. Вось, але ну ўсё ж такі і былі да гэтага такія астэроіды, які адразу, ну такога вялікага адсотку верагоднасці не было, але былі крыху іншыя, але таксама паколькі былі праведзены дадатковыя назіранні, атрыманы дадатковыя дадзеныя, то гэтый астэроід таксама хутчэй за ўсё нам не пагражае. Вось, таму хвалявацца няма аб чым, пакуль не трэба шукаць, пакаваць валізы, шукаць іншую планету, пакуль. Але гэты таксама астэроід, ён адносна невялікі, вось там яго памер пакуль ацэньваецца, але прыблізна гэта ад 40 до 90 метраў. Гэты астэроід лічыцца астэроідам забойцам гарадоў называюць, бо ён не можа знішчыць нашу ўсю планету, ну але калі ён урэжацца ў якое-нибудь месца, ў якой-нибудь горад, то ён можа знішчыць горад. Але па прагнозам, таксама пакуль якія ўдакладняюцца, калі было б сутыкненне, то яно б было або ў акіяне, або прыблізна ў сярэдзіне Афрыкі. Вось, таму такое навіны і добрыя, што яго ўсё ж такі хутчэй за ўсё мы не пабачым, толькі можа на небе астраномы. Вось. Такая навіна, але магу яшчэ раз павесці, што рабіць, калі б ўсё ж такі, ці можа ёсць такія пытанні, то запытвайце. То... Так, у меня есть пытанне. Ёсць у нас у людзей нейкія сістэмы абароны ад вось гэтых астэроідаў? Ну, хоць нешта мы можам зрабіць, вось ён ляціць, мы бачым, верагоднасць уже вялікая. Можам мы нешта запускаць туды, каб яго разбурыць, ну, там, злавіць, штосьці такое? Наіўнае, можа, пытанне? Не, я якраз пра гэта хацеў распавесці, таму добрае пытанне. І лагічнае, таму што трэба нешта рабіць, бо калі прыляціць, ўжо не будзе часу. Але да гэтага ўжо была першая місія, гэта была місія пад назвай DART. Яна была запущена, мне падаецца, у 21 годзе. Гэта была місія да падвойных астэроідаў Дыдымас і Дыморфос, калі па-беларуску. Вось адзін астэроід, які
круціцца вакол іншага. Адзін вялікі, падаецца, прыблізна дыаметрам 780 метраў, а адзін паменш 160 метраў. І місія заключалась у тым, каб кінетычна адхіліць адзін астэроід ад іншага, то бок урэзацца ў маленькі і паглядзець, як змяняецца яго арбіта. Паколькі яны круцяцца, адзін круціцца маленькі вакол іншага большага, то трэба было ўрэзацца і замерыць, што змянілася. Вось, таму запусцілі. Гэта было першае ў гісторыі, калі выпрабаванне, першы тэст планетарнай абароны. Таксама ў нас ёсць пры НАСА цэнтр малых планет, які пасля быў створаны Челябінскага метэарыта, або, ну, можа, яшчэ вернемся к гэтаму, можа, не, які адсочвае ўсе аб'екты, ўсе целы на нашым небе, якія будуць, магчыма, небяспечныя для нашай планеты. Вось, прагназуе і дае якія-то нам дадзеныя, аб'ядноўвае абсерваторыі па свеце і назірае, каб у нас нічога не здарылася. Так вось, вяртаюсь да місіі DART, то гэта было першае ў гісторыі такое выпрабаванне, і гэты апарат урэзаўся ў астэроід і змяніў яго. Ён, падаецца, мае арбіту, якая каля 11 гадзін 30 хвілін ён робіць колу вакол вялікага астэроіда, і пасля сутыкнення гэты астэроід, арбіта змянілась там прыблізна на 11 хвілін, то есть ён стаў крыху хутчэй абварочвацца вакол свайго астэроіда, то бок разлічвалі на тое, што гэта будзе хутчэйшы рэзультат атрымаць, хутчэйшы вынік, але ж ўсё ж такі, што 11 хвілін яго паскорыла хуткасць, гэта выдатны вынік, і будзе яшчэ запушчана наступная місія Хіра, падаецца, яна завецца, ад Еўрапейскае касмічнае агенцтва, бо яны хочуць да гэтай падвойнай сістэмы астэроідаў, бо яны хочуць паглядзець, што там з ім пабліжэй. Вось, паглядзець, зняць месца ўдара, паглядзець, што, бо там у астэроіда прыблізна з'явілась, падаецца, 10-кіламетровае воблака пылу пасля ўдару, ацаніць, што там з яго, магчыма, высыпалась. Вось, таму ёсць варыянты. Вось гэта самы кінетычны ўдар, гэта, падаецца, самы просты, бо адхіліць астэроід прасцей, чым яго разбурыць, бо наступствы могуць быць вельмі таксама дрэнныя, а адхіліць гэта будзе добра. Адхіліць, зрабіць удар па яму, і таксама ёсць варыянты, зразумела, ядзернай зброі, але таксама незразумелыя наступствы, што будзе пасля. Самы просты гэта ударыць якім-небудзь нашым спадарожнікам ці касмічным апаратам па гэтаму небяспечнаму для нас астэроіду і разлічыць, куды ён далей паляціць. Таму вось такое выпрабаванне, і гэта дае надзею, што у нас ёсць абарона ад небяспечных астэроідаў і ёсць час, каб нешта змяніць. То бок якось у гэтых фільмах паказваюць, што там касманаўт паляцеў у космос, абфарваў жыццём, там устанавіў бомбу. Гэта зараз не трэба. Зараз усё можна дыстанцыйна рабіць. Так, такога ўжо не трэба, таму, на жаль. Ну, чаму, на жаль? Фільм не снімеш па гэтаму, але з кропку гледжання навукі гэта бяспечней, надзейней, вось. Тимофей, у меня вельмі шмат пытанняў. Так. Я мала ведаю пра космас, але хочу скарыстацца гэтай магчымасці пагаварыць вось з табой. Ты сказаў пра ядерную зброю. Ці гэта ўвогуле магчыма, гэта як бы актуальная тэхналогія, што ядерную зброю выпускаюць у космас? Таму што, наколькі я ведаю, гэта небяспечна, бо яна ж туды можа не даляцець. Ці гэта штосьці, што ўжо робіцца? Ну, дакладна пра выбухі зброі ў космосе, то, можа, якіясьці выпрабаванні былі, можа, у савецкія часы, я дакладна не ведаю. Але, напрыклад, так, гэта небяспечна, але ж усё ж такі ёсць марсаходы, якія працуюць на плутоніі. Гэта марсаход Perseverance і Opportunity, бо да гэтага таксама марсаходы НАСА, бо да гэтага былі марсаходы
Spirit і Opportunity, прабачаюсь, магчыма, зараз вярнусь, пераблытаў назвы, яны працавалі на сонечнай энергіі, яны працавалі на Марсе з выкарыстаннем сонечнай энергіі. Але, на жаль, з-за таго, што там пылавыя буры, у гэтым ёсць і плюс, і мінус, таму што сонечныя панелі час ад часам пыл наліпаюць, вось, і марсаходы не могуць працаваць у такіх умовах, у іх не хапае электрычнасці. Але час ад часам гэтыя пылавыя буры ачышчаюць гэтыя панелі, і зноў-такі марсаходы могуць працаваць. Але вось апошнія марсаходы, зараз я вспомню, гэта ў нас Perseverance і заблыта ўсё. Добра, апошнія 2 марсаходы ад NASA, яны працуюць ужо на РТГ, гэта выкарыстоўваецца плутоній. Плутоній атрымліваюцца ад стварэння ядзернай зброі, але застае, ну, не ведаю, можа, ты потым па хімічным Гэтым я займаюся. можа, нешта я не так кажу, але гэта проста гэты плутоній, менавіта які выкарыстоўваецца зараз у марсаходах, ён рэдкі, і, не ведаю, у США яго выраблялі, там, не ведаю, каля кілаграма, можа, ў год, але гэта вагалася ад, бо калі-небудзь ядзерную зброю, напрыклад, у халодныя часы яе выраблялі шмат, але ўжо пасля таго, як Савецкі Саюз разваліўся, яе не выраблялі, і таму гэтага плутонія не хапала, і яго вельмі эканомілі, напрыклад, у апошніх гэтых 2 місіях. Выкарыстоўваюцца ядзерны, вось, крыніца, ядзерная крыніца сілкавання для гэтых 2 марсаходаў. Таму такая вот тэхналогія, бо гэта за яе яны працуюць вельмі доўга, вось, дзякуючы ёй, але, напрыклад, па выбухах, ну, мне падаецца, на дадзены момант пра такое не ідзе гаворка, бо ўсё ж такі чалавецтва у такім этапе развіцця, што яно толькі, ну, пачынае даследаваць космас, калі мы кажам, не ведаю, бо толькі чалавек быў на месяцы, вось, у нас іншыя планеты ёсць такія, як Марс, але туды ж чалавек не дабраўся, можа, калі-небудзь, ну, не хацелася б, каб ядзерную зброю ні на зямлі прымянялі, ні дзе-небудзь у космосе. Ну, вось я трошки дадам, тому што ну, гэта тое, што я ведаю дакладна. Вось гэта РТГ, як ты сказаў, гэта радыёізатопныя тэрмічныя генератары. Гэта такія, груба кажучы, батарэйкі, у якіх энергія атрымліваецца праз распад ядра. Ты вось правільна адзначыў, гэта плутоній 238, той самы, які выкарыстоўваецца ў ядзернай зброі, але розніца ў тым, што у ядзернай зброі выбух адбываецца, калі дасягаецца крытычная маса, пэўная колькасць плутонія, і тады ён выбухае. У невялічкіх колькасцях, у якіх ён выкарыстоўваецца у вось гэтых РТГ, ён не ўзрываецца, там вельмі выміраюць і разлічваюць эту крытычную масу, non-criticality calculations, і там 200 грам, той час, як крытычная маса, я не хочу памыліцца, але у кілаграмах там мераецца. То бок, ну, гэта нельга назваць ядзернай зброяй, хаця і выкарыстоўваецца той же самы матэрыял. Але вось наколькі я ведаю, што з часоў вось халоднай вайны няма такога, што менавіта ядзерную зброю ў крытычных колькасцях запускаюць. Прынамсі, гэта будзе парушаць шмат якія дамоўленасці па нераспаўсюду ядзернай зброі. Ну, але я з гэтай тэмай, шчыра кажучы, не сачу. Я вось толькі ведаю з пункту гледжання мірнага выкарыстання вось гэтых батарэек, як крыніца энергіі. Не толькі плутоній зараз распрацоўкі, і амерыцы, і нават кюрый, і стронцый, розныя там ізатопы, таму што яны таксама распадаюцца і таксама выдаюць энергію. Проста для космоса важна, каб вось гэты перыяд паўраспада быў пэўны, каб ты за гэты час паспеў даляцець кудысьці. У выпадку плутонія 238, гэта там каля 90 гадоў, то бок праз 90 гадоў з 200 грам у цябе застанецца там 100 грам матэрыяла. Ён яшчэ будзе распадацца, выдзяляць энергію, але ўжо недастаткова. То бок для місій там выкарыстоўваюць некалькі пакуначкаў вось гэтага плутонія, гэтых батарэек. І каб вы разумелі, гэта не проста 200 грам, вось такі маленькі камочак. Гэтых 200 грам яны насамрэч там у 200 кілаграм у рэшце-рэшт ператвараюцца, таму што там абарона, каб электрычная частка, каб энергію генеравала,
электрычную гэта ўся батарэйка. Ну, то бок гэта, хаця сама крыніца маленькая, але ўся гэта батарэйка вялікая, і гэтых батарэек каля там 10, у залежнасці ад місіі. Вось. Але нават калі казаць вот пра ўсю гэту колькасць крыніцы плутонія ў розных батарэйках у межах аднаго карабля, это ўсё роўна ніжэй за крытычную масу, то бок нават калі раптам все гэтыя батарэйкі магічным чынам распадуцца і крыніцы вось гэтай энергіі спалучыцца ў адзін камок, это не будзе крытычнай масай, і гэта нельга лічыць ядзернай зброяй яшчэ. Вось. А ядзерная зброя гэта калі мэтанакіравана ў адзін дэвайс спалучаюць вось гэтыя кавалачкі, і механізмы створаны, каб у нейкі момант гэтыя кавалачкі спалучыліся і здарыўся выбух. Ну, наколькі я ведаю і спадзяюся, што гэта так, такога не робяць зараз у космосе. Так. Ну, з таго, што я ведаю, то так такога не робяць, дакладна. Я тут зразумела, што нам трэба рабіць асобны выпуск ядзерная зброя для чайнікаў, і каб Яна нам распавядала, што гэта такое, што з ёй робяць, як гэта ядуць, і ўвогуле цікава так. Яна, ці ёсць яшчэ пытанні па пытанню астэроіда? Так, мне вось цікава такое экзістэнцыяльнае пытанне. Вось мы перад тым, як там удараць гэтыя астэроіды, мы даследуем іх? Мы разбіраемся, ці там ёсць нешта жывое, ці можа не жывое, а проста, не ведаю, каменьчыкі, якія рухаюцца, і мы ведаем, неяк мы даследуем, што мы там разбураем і мяняем арбіты. Таму што мне неяк так падумалася, а што калі там нешта ёсць, а мы там такія вось урываемся, таму што нам не падабаецца, што яны каля нас пралятаюць, і верагоднасць да 3% павысілася. Мы вось пра гэта ўвогуле клапоцімся, ці не зусім? Ну, перш за ўсё, гэта ўсё ж такі такія кавалкі каменняў, дзе, хутчэй за ўсё, жыцця нават якога там мікробнага на дадзены момант няма, так? Але, магчыма, гэтыя кавалкі, гэтыя каменьчыкі, яны ў поясе Койпера, ў поясе астэроідаў, які знаходзяцца на краі нашай сонечнай сістэмы. Вось гэта такія часткі, якія засталіся ад стварэння сонечнай сістэмы, таму, магчыма, там можа проста якія-то застаюцца, нават не ведаю, астаткі з чагосьці, але дакладна там нічога жывога, наколькі я ведаю, наколькі я гэта разумею, там дакладна няма. І вывучэнне, такога як мікробнага свету, то я не чуў пра астэроідаў. Зараз ўсё нацэлена мэты вывучэнняў, гэта, па-першае, планеты, а па-другое, гэта спадарожнікі гэтых планет, дзе сапраўды ўжо ёсць якія-то ў нас адкрыцці, якія паказваюць на тое, што там магчымы мікробны свет. Вось. Таму пакуль, магчыма, то бок нельга сказаць, што ні на адным з іх няма чагосьці, бо мы іх не даследавалі ўсіх, і гэта нерэальна гэта зрабіць, таму, але, 99% таго, што там нічога няма, гэта проста каменьчык. Камень. Яна, а вось мне да цябе пытанне. Вось уяві, вось там ляціць штосьці на нас, і там ёсць штосьці жывое. Не ведаюць, што, ці добрае, ці дрэннае, штосьці жывое. І яно ляціць у твой горад. І вось трэба ўсяму гораду прагаласаваць, выбраць гэта жывое, ці тое месца, дзе ты жывеш. Вось як ты лічыш, чалавецтва павінна паступіць у гэтым выпадку? Я не уяўляю, каб мы там галасавалі, улічваючы, якія ў нас тут галасавыя кампаніі. Мы не будзем, я думаю, што гэта ўсё прымецца без нас. А уяві, што вось якая б твая была прапанова? Вот вызвалі Яну, як у тых фільмах, срочна садзяць цябе ў лятак там да прэзідэнта. Яна, скажы нам сваё меркаванне. Мне падаецца, што загадзя можна, вось як і сказаў Тимофей, неяк змяніць арбіту, хаця б не разбураць цалкам. То бок, нават калі там ёсць нейкія мікробы, ўсё ж такі лепей не разбураць, пакуль гэта не неабходна для нашага выжывання. То бок, калі б ужо было пытанне выжывання і нічога не было б альтэрнатывы, як разбурыць, тады б ужо разбуралі. Але калі была б альтэрнатыва, і мы б яе сапраўды шчыра пашукалі, загадзя, а не калі ўжо ляціць там астэроід, тады трэба пашукаць. Вось, гэта мой адказ.
Ну, ты раней часта казала, што у нас тут наша ўрады, там карпорацыі не вельмі клапоцяцца, што на зямлі і Ну так. вырубаюць лясы, і вон нафту будуць здабываць там, дзе белыя медведзі ў Антарктидзе ходзяць і ўсё далей. Ім не асабліва клапоціць то, што на зямлі. Я не думаю, што іх клапоціць нейкая там. Не, ну ты спытала пра мяне. Таму мяне не будзе ва ўрадзе у бліжэйшы час, таму што такія людзі будуць выбівацца і будуць лічыць іх не вельмі прабіўнымі там лідарамі, таму што для лідарства трэба не з такімі поглядамі быць. Тимофей, што ты думаеш? Ну таксама складнае пытанне, я таксама не ва ўрадзе, але ж не ведаю, калі галасаваць людзі выберуць. Не ведаю. Всё, канешне, залежыць ад сітуацыі. Можа, знайдзецца які-небудзь варыянт, каб і не забіваць гэта, напрыклад, жыццё на астэроідзе ці на іншым целе, якое там да нас ляціць. Вось, а неяк-то выйсці, знайсці, бо чалавек заўсёды ёсць варыянты. Гэта не толькі адзіны шлях, каб нешта разбурыць, але мне падаецца, што-небудзь прыдумаем, каб зрабіць найлепшае, каб і там захаваць, і нас тут не зруйнаваць нашу планету ці наш горад, напрыклад. Воля, мне вельмі спадабалася, што ты вось сказала пра тое, што зараз адбываецца ўсё так, што мне падаецца, людзі не прыкладаюць дастаткова высілкаў, у тым ліку вось тэхналагічных, каб зрабіць нешта такое сапраўды добрае. А ўсё кіруецца шляхам найменшага супраціву і найбольшага прыбытку. І вось гэты нейкі маральны бок, пра які мы зараз кажам, што вось жыццё на іншым астэроідзе, гэта проста не фактар decision. Ну вось ёсць жа decision-making trees, як ты робіш выбар. І вось гэты маральны аспект, ён нават, ён звычайна не ў межах таго, як ты робіш выбар, што рабіць далей. Эканамічны складнік вось людзей, там нейкія экалагічныя моманты, прыбытак, але гэта ўсё для людзей і сваіх з большасці. А пра астэроідныя там мікробы, ці там нават калі яны больш разумныя, мне здаецца, гэта нават не будзе абмяркоўвацца. Это вось толькі мы тут, я магу пазадаваць пытанні свае, паразважаць і не больш. Так, ну што, давайте ад сумнага все-таки будзем верыць у лепшае ў чалавецтва, перайдзем на наступныя навіны. Так, але мы можам абмеркаваць гэта чаму? Здаецца, мы так добра абмяркоўвалі і добра, што зямля наша не сутыкнецца з астэроідам, вось, таму это ўсё ж такі добрыя навіны. Што далей мы можам абмеркаваць пра наступную будучыню, асабліва калі мы кажам зараз пра касмічныя якіясьці дзяржавы, то, напрыклад, у дадзены момант складаная сітуацыя, звязаная з НАСА, звязаная з ЗША, звязаная з Маскам, зразумела. Вось, бо па апошніх навінах ўжо НАСА скараціла 10% з сваіх супрацоўнікаў. Вось, з-за таго, што недахоп сродкаў, не хапае грошаў, але ўсё ж такі гэта не звязана з новым урадам, бо бюджэты закладваюцца, яшчэ гэты бюджэт быў закладзены старым урадам ЗША пры Байдане, вось, таму гэта не звязана з Трампам, з Маскам, але незразумела, як будзе развівацца далей сітуацыя з гэтым, бо мы можам распавесці пра праграму па вяртанню чалавека на месяц, па праграму Атэміс, можа чулі, можа не, то я караценька распавяду, бо зноў узнікла пытанне вяртання чалавека на месяц. Па-першае, паводле новых даследаванняў, на месяцы знайшлі доказы існавання вады. Першае, гэта вада сама знаходзіцца ў рэгаліце, гэта почва, якая на месяцы, яна знаходзіцца ў такіх пацерках, бусінках маленькіх, і яе хутчэй за ўсё можна будзе адтуль як-то пакуль ще не зразумела, але атрымаць. Вось, і таксама хутчэй за ўсё не вадкая вада, хутчэй за ўсё з-за таго, што
не хутчэй за ўсё з-за таго, што на месяцы няма атмасферы і ціск не такі, як на зямле. Гэта сама вада, як можа таксама Яна нам распавядзе пра гэта, не можа існаваць у форме вадкасці, хутчэй за ўсё гэта лёд. І гэты лёд на месяцы ёсць такія месцы, называюцца пастаянна заўсёды зацененыя кратары, куды не трапляла сонца, і хутчэй за ўсё там ёсць залежы гэтага воднага лёда, які, зразумела, можна, не ведаю, субліміраваць і з яго атрымаць звычайную ваду, каб потым выкарыстоўваць, бо гэта велізарны плюс, што не трэба яшчэ будзе на месяц дастаўляць дадаткова ваду. Напрыклад, калі магчымы калісьці ў будучыні у нас будуць месяцовыя базы, то вада ўжо там ёсць, яе засталось толькі апрацаваць і атрымаць, падрыхтаваць, яе можна будзе спажываць. Таму зараз чалавецтва зноў зацікавілась месяцам. Вось, што тычыцца NASA, то у іх больш-менш была зразумелая праграма, па якой яны хацелі б высадзіць амерыканцаў і аднаго канадца на месяц у бліжэйшае там 10годдзе. Гэтая праграма была зацверджана Трампам у першы яго тэрмін, але ўсё ж такі гэта гучала вельмі папулісцкім, можа, як зараз ён казаў, што трэба высадзіць ужо чалавека на Марс, то тады пры першым яго тэрміне ён хацеў высадзіць чалавека на месяц, але ўжо мы ведаем вынік, што гэтага не атрымалось. Вось і зараз гэтая праграма з-за таго, што велізарныя мае бюджэты, ўся яе распрацоўка спачатку па цяперашні дзень ацэньваецца каля $100 мільярдаў. Гэта велізарныя грошы, і на дадзены момант, хутчэй за ўсё, яна будзе скарочана, бо распрацоўваецца новая ракета, новая сістэма, якая будзе дастаўляць чалавека на месяц, бо старая, зразумела, ракета, якая выпускалась, Сатурн-5, яна ўжо не падыходзе, не адпавядае па тэхнікі бяспецы, і людзі, якія распрацоўвалі гэтую ракету, ўжо хутчэй за ўсё або далёка на пенсіі, або ўжо памёрлі. Вось, таму распрацоўвалась новая сістэма, новая ракета, і ўся гэта распрацоўка на дадзены момант вельмі дарагая, а ракета выйшла неэфектыўная, быў толькі адзін пілатаваны палёт, беспілотны, прабачаюсь, палёт, і гэта быў у 22-м годзе. Восень капсула Раін або Арыён абляцела вакол месяца, там былі у ёй не чалавек, там былі проста абсталяванне, тэставалі, быў манекен, на якім тэставалась сонечная радыяцыя і іншыя паказнікі. Всё атрымалось вельмі добра, але наступны запуск планаваўся ў 23-м, потым перанеслі на 24-й, зараз перанеслі на 26-й. Наступны запуск плануецца з чалавекам, з экіпажам. Гэта будзе таксама аблёт вакол месяца і вяртанне на зямлю. А вось ужо гэта будзе Артеміс-2, была Артеміс-1 беспілотная місія, зараз Артеміс-2 з экіпажам з 4 чалавек. А які пакуль што мінімум запланаваны на 26 год, але незразумела. Наступная місія Артеміс-3 планавалася ўжо з высадкай чалавека на месяц. І вось з гэтымі двумя місіямі, якія мэтава пакуль на 26 год Артеміс-2, ёсць праблемы, бо Артеміс-1 была паспяховай, капсула абляцела, вярнулась, і ўсё было добра, але у яе ёсць цеплаахоўны экран. Калі капсула вяртаецца у атмасферу зямлі, мне падаецца, гэта нават можна бачыць у відэа, якіх-то навукова-папулярных фільмах, у яе пачынае абразоўвацца плазма, гэта такі вельмі гарачы слой, чырвоны, белы. Вось, і у гэтым была праблема, што цеплаахова не вытрымала. Яны гэта скрывалі, хоць і гэта, не ведаю, як гэта працуе, у NASA, бо ўсё ж такі гэта не камерцыйная, не прыватная арганізацыя, але толькі, не ведаю, можа паўгады таму стала вядома, што ёсць праблемы з гэтым цеплаахоўным экранам і што трэба гэта выпраўляць, але гэта вельмі зноў-такі дорага, вельмі цяжка, і зараз яны проста выбралі новую траекторыю вяртання і кажуць, што ўсё будзе добра, але выглядае так, што гэтая місія таксама можа быць перанесена, або можа зноў яе, не зноў, а проста яе адменяць или зменіць яе архітэктуру.
Вось і гэта будзе ў бліжэйшае, нават можа калі гэта зноў відэа выйдзе, бо 26 лютага запланаван абмеркаванне гэтай місіі і планаванне, што рабіць далей. Вось таму будуць вызначаны, ці паляціць чалавек, зараз такое пытанне на месяц, ці ўжо можа новая адміністрацыя і NASA, і Трамп, і Маск вырашыць, што ўсё ж такі мы прамарнавалі 100 мільярдаў, а так і не паляцелі, давайте паляцім на Марс. Вось, таму такая сітуацыя вельмі складаная і незразумела, што будзе. Шмат нагаварыў, прабачце. Не, ўсё цікава. Яна, колькі ты казала ў мінулым выпуску, ЗША трацяць на зброю мільярдаў даляраў? По-моему, 9, мне здаецца. 9 мільярдаў. Ну то бок 100 мільярдаў на космос, гэта так. Ну, 100 мільярдаў гэта з пачатку распрацоўкі, гэта, падаецца, 2012 год, гэта ўвесь перыяд распрацоўкі. Але, напрыклад, падаецца на саму капсулу, то бок сама праграма складаецца на дадзены момант. Сістэма — гэта ракета, усталёўка, якая знаходзіцца, стол на зямлі, і капсула, у якой сядзяць людзі і ляцяць. Вось, там падаецца на саму капсулу 1 мільярд у год, на ракету штосьці каля 1,5 мільярда ў год, ну і там нешта яшчэ адносна невялікія на распрацоўку самой гэтай пляцоўкі. Вось, але добрае пытанне, колькі зараз траціцца, бо лепш, наверно, ацэньваць траты ў адсотках. Напрыклад, калі была праграма Аполлон, калі амерыканцы лёталі на месяц, на NASA з федэральнага бюджэту ЗША трацілась, здаецца, 4,5% ад цяго бюджэту. На дадзены момант на NASA траціцца 0,5%. То бок, у шмат разоў менш. Вось. А куды ідуць астатнія грошы? Хутчэй за ўсё або на абарону, або кудысьці яшчэ, не ведаю. Вось, таму на космос, на жаль, у дадзеным годзе траціцца не шмат, але, магчыма, трэба аптымізацыя гэтых сродкаў, бо гэтая місія забірае ўсе грошы на сябе. Вось, і, напрыклад, іншым місіям не хапае фінансавання. Вось, напрыклад, місія по вяртанню пробаў з Марса, якая таксама была запланавана до канца 2030-х гадоў, бо ёсць марсаход Персевіранс, зноў такі, які збірае пробы, пакуе іх у такія маленькія колбачкі. Вось, і ён збірае, мне падаецца, сабраў каля 40 проб, і гэтыя пробы, абразцы трэба было забраць. Па ідэі, як гэта місія працавала, Mars Sample Return, іх трэба было забраць, адвезці на зямлю і прааналізаваць, і нарэшце адказаць такі на пытанне, ці была там вада на Марсе, ці не. Але вось з-за таго, што у NASA зараз місія Артеміс, прыярытэтная місія, ад місіі Mars Sample Return ужо адмовілись і шукаюць іншы варыянт, звярнуліся да прыватных кампаній, каб яны распрацавалі ім архітэктуру, якая дапаможа забраць гэтыя пробы з Марса і прывесці іх на зямлю. Таму што вось месяц на дадзены момант, місіі на месяц вельмі цяжкія па грошам. Воля, я тут хутенька загуглила, каб не памыліцца, і малайчына я што зрабіла, таму што не 9 мільярдаў, а 900 мільярдаў. Я памятала, памылілася 2 нулямі. І гэта так, максімальна... Гэта ў год яны трацяць 900 мільярдаў? Ага. Гэта ў год. Велізарная сума, велізарныя грошы, то бок, не ведаю. У гэтай сітуацыі, у якой у нас складаецца, не ведаю. Напрыклад, для параўнання тэлескоп Джеймса Вэб, апошні тэлескоп, які такі самы сучасны, самы перадавы, які зараз ёсць у чалавецтва, які касмічны тэлескоп, знаходзіцца ў кропкі Лагранжа, у космосе. Ён каштаваў, ад спачатку яго ацэньвалі ў 5 мільярдаў увесь, ад запуску, ад распрацоўкі да запуску і яго дастаўкі на кропку Лагранжа, але гэта місія каштавала 10 мільярдаў. Казалі, вельмі дарагі тэлескоп, 10 мільярдаў. Уся місія тэлескопа, абаронка 900 мільярдаў год, то бок, 916-2023 год.
а бюджет на 2025 год 855. План такі. Ну, вось не ведаю. Мне чамусьці Ну, вось вам і здавалася, што прыярытэты. Мне Так. чамусьці здавалася, што космас гэта вельмі дорага нават у параўнанні з мілітарысцкімі ўсімі рэчамі. Я хадзіла на канферэнцыю адну, і там расказвалі пра тое, як неабходна вось гэтыя генератары там з Амерыцы. І я сидела, і калі яны там ўсё гэта расказвалі, як гэта важна паляцець, я сидела, думала, блин, навошта нам лететь туды? Давайте не паляцім, давайте вот усе гэтыя грошы, якія вы хочаце патраціць на гэтай тэхналогіі, давайте спынім войны, давайте электрычнасць правядзем у Афрыкі, давайте адукацыю усім людзям на планеце дамо, накормім у рэшце-рэшт, і хоць нейкія дамочкі пабудуем, у нас жа ёсць там нейкія тэхналогіі, каб у кожнага быў свой куточак. Не, мы вось летим кудысьці, то на Марс, то на месяц, то на астероид. Вось, Тимофей, у меня пытанне вось да цябе. Як ты вось чалавек, які вельмі passionate на гэту тэму. Гэта нават, вось, як ты сказаў, не твоя прафесія. У маім выпадку хочаш, уже не хочаш, passionate, не passionate, ты уже як бы ў гэтай вось галіне, і ты працуеш, і як бы думаеш, ну куды я пойду? А вось у цябе яўна ж ёсць вось гэтае жаданне даследаваць гэта. Як вось ты для сябе, не ведаю, абгрунтоўваеш, вось чаму гэтая вось тэма так вось натхняе? Я ведаю шмат людзей, асабліва хлопцаў, вось просто вочы гараць на гэту тэму. І мне заўсёды космас было неяк, не то, што як не цікава, канешне, гэта невядомасць, але не настолькі цікава, каб вось я захацела там працаваць, напрыклад. Я ў медыцыне хацела працаваць. Гэта вось нешта, што вось ты напрамую бачыш нейкія рэзультаты, і не проста рэзультаты, а карысць для людзей, якія вось жывуць тут побачкі, не зусім побач. А вось як для цябе, як ты сябе абгрунтоўваеш, ці чаму ты такі матываваны вывучаць космас вось увесь свой вольны час? На хвіліначку толькі адна папраўка, і не толькі хлопцы. Вось моя сярэдняя дачка, яна проста фанатка космаса, у яе гэтыя плакаты ў пакоі, такія вось энцыклапедыі, так што не толькі хлопцы цікавяцца. Так, это я. Таму што, па-першае, як казаў ужо, чаму падкаст пачаў рабіць, бо хочацца ад такіх навін не вельмі добрых у наш час падумаць пра нешта добрае, падумаць пра тое, што у нас цэлы сусвет недаследаваны, і чалавек ўсё ж такі ёсць у нас людзі, якія займаюцца гэтым, навукоўцы, даследчыкі, астраномы і іншыя людзі. Проста абстрагіравацца ад дрэннага і падумаць аб чымсьці добрым, такім як даследаванне космоса. Але ж вось пра іншае кажучы, то вось такі прыклад, чаму трэба кудысьці ляцець ці даследаваць нешта. Сам па сабе чалавек, ён даследчык, ён хоча даследаваць, ён хоча ведаць, што там далей, што далей за зямлёй, за сонечнай сістэмай. Вось гэта, мне падаецца, у нас у крыві. Вось, і што б яшчэ хацеў сказаць, гэта тое, напрыклад, што чаму траціць на гэта трэба грошы, таму што таксама дам прыклад пра місію Апалон, бо гэта таксама велізарныя былі і грашовыя ўліванні ў гэту місію, над ёй працавала там амаль 450 000 чалавек, але, напрыклад, гэта місія выкарыстоўвала першы амаль у свеце партатыўны камп'ютар, і потым мы ўжо пачалі з гэтых місій ісці і спрабаваць зрабіць тыя ж лэптопы, ноутбукі, то бок, можа, калі б не было гэтых місій. Таксама шмат чаго з гэтых місій выкарыстоўваецца ў сучаснай авіяцыі, у самалётах, у грамадзянскіх, я кажу пра самалётаў, то бок, гэта быў такі штуршок, і таксама не толькі ў касмічнай галіне, але ж усё ж такі і ў галіне для нас, як для чалавецтва, то бок нешта новае з'явіліся, выкарыстоўвалі там якія-то першыя персанальныя камп'ютары, і чаму б не зрабіць для звычайных людзей гэтае ж. Вось, таму гэта такі штуршок, і можа, калі мы пачнём яшчэ больш у гэта ўкладваць грошы, у нас тут
палепшыцца жыццё, скончацца войны, не ведаю. Не магу прагназаваць будучыню, але ўсё ж такі спадзяюся на гэта. Так. А ты не думаеш, што гэта карысць цывільнаму грамадству пабочная проста таму, што укладваецца шмат грошай менавіта ў космас, і таму, калі ты шмат укладаеш туды, вядома, хоць нейкія крошкі ды дастануцца грамадству. О, камп'ютар таксама хай ужо будзе і гэтым на зямлі няшчаснікам, але, можа быць, калі б даследавалі мэтанакіравана нешта больш зямное, ну, можа таксама прыйшлі б да шмат якіх карысных там тэхналогій, але менавіта для людзей без вось гэтага ускоснага. Ну, гэта вось такі аргумент д'ябла. Ну, з космоса мы ж не толькі кажам космос гэта там месяц, марс ці нешта іншае. З космосу таксама даследуюць зямлю нашу, так? Таму што ну шмат спадарожнікаў, якія распрацаваны, каб паляпшаць сельскую гаспадарку, каб назіраць за акіянамі, прагназаваць усё тыя ж ураганы. Вось таму космос дапамагае ў гэтым, асабліва прагназаванні надвор'я ці той же самай сельскай гаспадаркі. То бок, ну, можа, гэта будзе штуршок для таго, каб як-то палепшыць сітуацыю, напрыклад, з вадой у Афрыкі, ці з чымсьці іншым, сельскай гаспадаркай. Вось. Я для сябе вось такіх 3 прычыны, чаму мне вельмі цікава, што людзі даследуюць космас, хаця я там не чытаю там кожны дзень артыкулы і гэтак далей, але я падтрымлівала гэта. Ну, першае, это пытанне бяспекі. Напрыклад, калі б мы нічога не ведалі пра космас, як бы мы ведалі, што вось астэроід ляціць там ці штосьці да нас, да? Другое пытанне, гэта все-таки пытанне будучыні, усе выкапні на зямле, яны ўсе вычарпальныя. То бок вельмі хутка, там, ну, это не наступныя 10 год, не наступныя 100 год, але калісьці гэта зямлі не застанецца нічога, мы ўсіх перазабіваем, ўсё пазабіраем з зямлі, ну, і як бы трэба будзе шукаць новыя сродкі для энергіі, для ўсяго, для развіцця. Ну і трэцяе, гэта ж такая цікавасць, што вось падумаць, што мы ў свеце не адны, што штосьці там ёсць, ну, мне падаецца, гэта такое самае, вось, можа, на ўзроўні таго, што там людзі захапляюцца, ці ёсць Бог, ці не там у нейкімі думкамі, ну, хто рэлігійны, то наступны вось такі левел, гэта ці ёсць там нейкае жыццё, што там у тым космосе. І настолькі гэта пытанне цікавае, што вось гэта і спадвігае. Ну, я спадзяюся, што менавіта гэта матывацыя тых людзей, якія хочуць даследаваць космос. Так, дакладна так. Мяне вось апошні гэты пункт таксама адгукаецца, што і гэта проста адна з сфераў, якая вельмі цікавая, недаследавана і натуральна, як вось сказаў Тимофей. Людзі як даследчыкі, вось хочацца, цікаўнасць гэта, яна як рухавік, шмат чаго ў жыцці, нават калі гэта не неяк абгрунтавана рацыянальна. Можна пытанне яшчэ задам? Вось, Воля, ты закранула пра вось гэта невядомае, далёкае. Я ведаю, тут не так даўно былі вялікія ў кангрэсе размовы пра невядомыя летучыя аб'екты, якія ўрэшце перамінавалі ў невядомыя, неідэнтыфікаваныя паветраныя феномены. То бок UFO пераіменавалі ў UAP. Каб панізіць стыгму на пілотаў і высокарангавых людзей, якія як бы бачаць нешта, тлумачыць не могуць, але і сказаць не могуць, таму што, ну, як бы, о, ты верыш у НЛО, ты нейкі там непрафесіянал. І яны пераіменавалі рэпорты там вот у 2020-м нейкую агенцыю асобную стварылі. І я вось перад выпускам прачытала там рэпорт у 2024-м, пасля 2 гадоў вось даследавання гэтай тэмы. Яны там у рэпорце напісалі, дарэчы, рэпорт ад дэпартамента Department of Defense, ну, то бок той самы, які на 900 мільярдаў працуе. І яны сказалі, што яны даследавалі ўсе там, якія паступалі ў іх заяўкі там ад людзей, касманаўтаў ці там пілотаў. Апрацавалі 1652 рэпорта, з іх там 708 увогуле, ну, несур'ёзныя, гэта былі там нейкія Starlink
аб'екты нейкія памылкі, памылкі фатаграфавання ці балёнікі ўвогуле. А яшчэ урэшце рэшт 272 рэпорта, якія яны сказалі, што мы патлумачыць не можам і як бы не можам ніяк асабліва пракаментаваць, але яны адзначаюць, што гэта і простое, не толькі простое, што яны не могуць патлумачыць, што гэта нешта такое, як НЛО, а што гэта простое, што недастаткова інфармацыі, каб пацвердзіць, што гэта. Ну, то бок, як правяраюць, што гэта было ці не было. З розных кропак можна ж паглядзець на той же самую з'яву ці аб'ект, калі крыніцы незалежныя і яны ў той же самы час той же самы аб'ект фіксуюць, то ўжо як бы ўсё, ёсць доказ, што нешта ёсць, і ты ўжо аналізуеш гэта. І вось некалькі кейсаў ўсё ж такі яны не дарастлумачылі. Частка з іх вось праз тое, што недастаткова дадзеных, а частка з іх праз тое, што рэальна не могуць растлумачыць. І вось гэта ўжо не нейкі атрымліваецца, мне вельмі здзівіла, што гэта ўжо не пра фільме на РЕН-ТВ, дзе там заўсёды нейкія інтрыгі, а гэта вось, не ведаю, прэзідэнт, кангрэс, дэпартамент абароны, рэпорт, сур'ёзная арганізацыя, навукоўцы сядзяць і вось гэта навуковым метадам даследуюць і як бы прыходзяць да таго, што нейкія недаследаваныя аб'екты, яны вось лётаюць, прычым там яны лётаюць як бы і ў паветры, і на зямлі яны перамяшчаюцца ў розных пласкасцях, і па вадзе, ну, то бок гэта нешта, як у рэпорце сказана, што не зусім, ну, цяжка растлумачыць, што гэта такое. Вось, Тимофей, што-небудзь ты пра гэта ведаеш? Можаш расказаць пра гэтую тэму? Ну так, я чуў пра гэтую камісію. Ну, добра было там таксама папрацаваць, не ведаю, атрымаць грошы і сказаць, ну, гэта мы не ведаем, што гэта было, але ўсё ж такі я таксама бачыў і статыстыку, падаецца такое відэа каротенькае, дзе усе адзначаны на мапе усе выпадкі, калі было паведамлена пра НЛА, праіменаваныя, пра вось неапазнаныя летаючыя аб'екты з часоў там 1960-х да 2014-15, і там ёсць такі перыяд, калі было вельмі папулярна, падаецца, у ЗША, асабліва, бо там уся мапа усей нашай зямлі, і там ЗША так вельмі свеціцца, бо кожная кропачка — гэта кожнае паведамленне, і ёсць той веб-сайт, дзе вы таксама можете, кожны можа даслаць нешта, але там трэба нешта пацвердзіць ці апісаць, яны потым будуць разглядаць ці дадаваць гэта як нешта НЛА, ці нейкі дадуць каментар. Але мне падаецца, ўсё ж такі гэта больш звязана з нейкімі вайсковымі выпрабаваннямі пра тое, што яны не могуць сказаць, што гэта было. Бо я таксама так чытаў, што гэта камісія будзе яшчэ працаваць, бо яны будуць разглядаць не толькі паведамлення ад звыклых грамадзян цывільных, але і ад лётчыкаў, самалётаў, вайсковых. Вось. Але там было такое, як быццам бы, не ведаю, як намёк выглядала гэта ўсё, што хутчэй за ўсё гэта будуць якія-то там радыёпамехі, вось, або вам проста гэта на самой справе гэтага не было, што вы там пабачылі. Вось, таму не ведаю, нам, калі вяртаецесь да тэмы НЛА, то мне падаецца, ўсё ж такі больш гэта якія-то выпрабаванні вайсковых, чым пра якія не могуць паведаміць. Вось, яны могуць проста гэта спісаць як, ну, просто радыёпамехі, ці стварыць гэтую камісію і сказаць, што яны проста не могуць ідэнтыфікаваць гэта з таго, што недастаткова даных. Але ж паглядзіце, мы стварылі камісію, мы зрабілі ўсё, што змаглі. Вось. Ну і гэта дапаможа, нават калі сабраць дадзеных, хто ўвогуле заўважае, таму што я не думаю, што мэта, каб заўважалі, і лепей ведаць, дзе заўважаюць, што. Зразумела, дзякуй за адказ. Як жа гэтая зона 51? Ці сапраўды там храняцца, захоўваюць яны гэтых інапланецян ці не? Я памятаю, мы калі жылі ў Арызоне, каля нас там Невада побач, і мой сын так захапляўся. Мы калі ехалі ў Лас-Вегас праз гэтую Неваду, ён все там, давайте поедем, паглядзім. Это ж просто, ну, цэлыя, я не ведаю, легенды ходзяць пра зону 51.
Не, я думаю, не, гэта ўсё ж такі больш як асабліва ў ЗША. Ну, у нас зразумела, ў Еўропы, Беларусі гэта так адгалоскі такія, але ўсё ж такі культ, па-першае, бо гэта было папулярна, асабліва яшчэ там, не ведаю, 80-е, ці падаецца, можа, 90-е. Зараз такое, што вось там нешта там трэба форумы, нейкая кіношка зроблена пра гэтую зону, але ж, ну, мне падаецца, ўсё ж такі больш усё празаічна, бо гэта было якое-то вайсковае выпрабаванне, і там няма ніякіх інапланецян, бо так бы, не ведаю, адсачылі б іншыя дзяржавы, па-першае, не ведаю, якія-то кантакты. Ну, немагчыма такога. Не, я ў такое, маё меркаванне, я ў такое не веру, але, ну, такое Ну немагчыма, на маю так, думку. гэтая тэма проста добра лягае на ўсе гэтыя тэорыі замоў, таму што яна менш за ўсё даследавання і вельмі можна ёю спекуляваць. Вось жа ж Так. таксама Трамп падпісаў дакументы, што ну, ён рассекрэціць абставіны смерці Кеннеді. І калі Кеннеді забілі, то адзін з такіх быў, ну, напэўна, такія жоўтыя газеты ці Пол, была такая тэорыя, што вось Кеннеді хацеў рассекрэціць ну, это было, дарэчы, у кнігі Некляева пра туман з газіроўкай ці без, што Кеннеді хацеў рассакрэціць, што прыляталі, там, знайшлі інапланецян гэтых у ЗША, і вось ён хацеў это публікаваць, і яго за гэта забілі. Ну, была адна з такіх тэорый. Ну, вось паглядзім. Але штосьці Трамп казаў рассакрэцім, і я пакуль не бачу нічога там, што там пра Пакуль забойства. толькі размовы, так. Дарэчы, Тимофей, вось мы калі з Янай абмяркоўвалі праект 2025, і мне вось такое меркаванне было, што магчыма, вось Маск дабраўся да гэтага ўрада і да ўсяго, таму што ён хоча, ну, NASA ўвогуле зачыніць, таму што хоча, каб развівалася яго SpaceX. А наколькі яны ўвогуле канкурэнты? Ці яны займаюцца рознымі рэчамі, ці яны ўсё-такі канкуруюць NASA і SpaceX? Ну, у дадзены момант не ведаю, што будзе далей, што ён яшчэ выкіне Маск, але не, гэта яны не канкуруюць, і калі так казаць, то не хацелася зараз бы казаць, што Маск такі малайчына, але дзякуючы яго кампаніі, дзякуючы SpaceX, бо зноў вернемся да гісторыі, у 2011 годзе завяршылась праграма ЗША па чоўнам Space Shuttle. Вось, і у NASA, у Амерыкі не было доступу да космоса, не было такіх ракет. Калі кажу пра доступ чалавека да космосу, напрыклад, была МКС, на якую трэба было даставляць людзей, з-за таго, што шатлы больш не лёталі, атрымалось, што няма на чым даставіць людзей. Яны звяртались да Расіі, то бок былі не незалежныя, ім трэба было плаціць грошы, а Расія пабачыла, што ў ЗША няма іншай магчымасці, каб даставіць людзей на МКС, заўсёды падымаўся кошт. Вось, і у 2014 годзе NASA выдала фінансаванне Боінгу і SpaceX. Вось, каб яны распрацавалі капсулу, якая будзе даставляць людзей на МКС. Калі б не было SpaceX, Боінг, напрыклад, мы бачым, што ён бы не справіўся. Не ведаю, ці чулі вы пра Starliner, пра тых астранаўтаў, якія, ну, так кажуць, захраслі на МКС з-за таго, што Starliner не змог іх вярнуць, ну, мог бы вярнуць, але не. Але дзякуючы SpaceX з 2020 года у NASA, у Амерыкі ёсць доступ да космосу, ёсць той сродак Dragon, на якім можна паляцець, даслаць чалавека ў космос. Таму тут у гэтай галіне яны працуюць разам. Вось, яны не канкурэнты, але вяртаюсь да тых самых місій Артеміс, бо гэтую ракету Space Launch System, якая павінна даставіць чалавека на месяц, распрацоўвае NASA. Вось, яна дарагая, і ў дадзены момант SpaceX распрацоўвае таксама звышцяжкую ракету, якая, ну, тэарэтычна можа б пайшла б на замену гэтай ракеце, якая ёсць у NASA, якая вельмі дарагая і якая, ну, незразумела, ці паляціць яшчэ. Вось, таму, можа, тут які-небудзь яго план зарадзіўся, каб падсядзець, не ведаю, гэты аддзел і змяніць планы
каб выкарыстоўвалі яго, новую ракету. А яго новая ракета яшчэ пакуль таксама не гатова, і НАСА заключыла таксама з ім кантракт, бо у іх ёсць капсула, але гэтая капсула Orion, якая б ляцела з місіі Артеміс-1, якая будзе ў Артеміс-3 і ў Артеміс-2, яна не будзе садзіцца на месяц, яна не предназначана. То бок трэба сродак, які сядзе яшчэ на месяц, такі пасадачны модуль. І над гэтым пасадачным модулем зноў працуе SpaceX. Вось, але незразумела, калі гэта завершыцца і якая будзе архітэктура. То бок яны супрацоўнічаюць, але я не ведаю дакладна, які план у НАСА. Зараз у Маска і у НАСА таксама. Але ўсё зараз выглядае цяперашні момант, што яны супрацоўнічаюць. Гэта не канкурэнцыя. А што ты ўвогуле вось думаеш пра Маска? Як увогуле такому чалавеку, як Маску, як разумею, яго адукацыя, яго там, па-моему, яго дэгры ў эканоміцы і фізіку я вывучаў. То бок ён не навукоўца дакладна. Чалавек, па ўсім прызнакам абсалютна не эмпатычны, не зацікаўлены ў светлай будучыні для чалавецтва, чалавек не вельмі разумны, з вельмі вузкім кругазорам. Як ён увогуле змог такую, гэтую каманду навукоўцаў ён сабраў? Як ты вось тлумачыш такі поспех гэтага SpaceX, то, што ён робіць? Магчыма, гэта выпадкова здарылася, але, па-першае, яны хацелі набыць, калі атрымалі, падаецца, кантракт ад НАСА, у той час Маск лётаў у Маскву, яны хацелі набыць касмічную ракету ў Роскосмоса, але там нейкая была вельмі касмічная цана на гэтую ракету. Вось. Таму ён вырашыў рабіць сваю, таму што гэтых грошаў хапала б, каб распрацаваць сваю, ён палічыў так. Таму што не сышліся яны па коштах, і з таго моманту ён пачаў рабіць сваё. Вось. Таму не ведаю, наколькі там яго адукацыя, але з таго, што я глядзеў, напрыклад, інтэрв'ю, якое ён даваў амерыканскаму блогеру Everyday Astronaut, он такі дастаткова папулярны, робіць агляды запускаў, то ён шмат ведае, ён шмат удзельнічае ў працэсе стварэння новай гэтай ракеты Starship, і удзельнічаў у стварэнні Falcon 9. Вось ён ведае, пра што кажа, і шмат распавядаў тых такіх, не ведаю, дробязяў, пра якія, калі б ён проста кіраваў і казаў, нам трэба ракета, каб лётаць, ён бы пра гэта не ведаў. Але ён у працэсе стварэння, ён ведае, што атрымліваецца, што трэба зрабіць. Ён кіруе і не толькі як персаналам, але ўносіць нейкія такія свае ідэі, магчыма, у гэты працэс стварэння ракет. Таму не ведаю. Дасканала не ведаю яго так адукацыю, але дакладна ведаю, што ў працэсе ён удзельнічае і так вельмі шмат робіць у гэтым накірунку. Рабіў да таго, як палітыку і не заняўся. Просто цяжка ўявіць гэта чалавека, які літаральна 2 дні таму з бензапілой хадзіў па сцэне і казаў, ім будзе вельмі крынжова рэзаць там урад, які зігуе. Але з іншага боку, это доказ, што чалавек, які разбіраецца ў нейкай адной сферы, галіне, і я, прынамсі, веру, што, напэўна, у ракетах ён разбіраецца, што не абавязкова, што ён будзе добрым і разбірацца ва ўсім іншым. Воля, маё меркаванне, што чалавек, які зацікаўлены нейкай тэмай, без адукацыі, можа прачытаць усе тыя кніжкі, нават больш, чым чалавек з адукацыяй. І наконт кіраўніцтва, вось я, напрыклад, бачу, як кіраўніцтву майму не трэба ведаць хімію, то бок, каб кіраваць мной. Хімікі распрацоўваюць нешта, напрыклад, прапануюць ідэі. Кіраўніцтва агулам так можа разумець, прапаноўваць нейкую мэту, але ўсё ж такі кіраўніцтва не будзе рухавіком для гэтых тэхналогій. Вельмі лёгка, я хочу сказаць, кіраваць спецыялістамі, калі ты агулам разумееш сферу. І, па-другое, даволі лёгка без адукацыі агулам зразумець нейкую галіну навуковую, калі ты ў гэтым ужо некалькі гадоў і калі ты рэальна гарыш гэтым. Так што у мяне няма нават такога пытання, чаму і як так удалося і ўдаецца Ілону вось гэта трымаць. Просто чалавек, я думаю, як Тимофей гарыць космосам, так же чытае, просто дазнаецца
вось на ініцыятыве. Так же сама з грашыма, калі б у Тимофея там тата быў не ведаю, для там у Тимофея тата, але быў, напрыклад, у Афрыцы капаў там золата і сыну на Роллс-Ройсе катаў. Я думаю, Тимофей быў бы таксама даволі вядомым блогерам або, можа, бізнесменам у сферы касмічнай. Ну так, лёталі б, не ведаю, з Беларусі Так. на месяц, або, можа, планавалі б паляцець на Марс. Таму так, згодны, пагаджуся з гэтым. Але просто мне цікава, вось, ну, як бы, як я разумею, што яго даволі паспяховая гэта SpaceX, Tesla, ну, то бок ён даказвае, што як кіраўнік, ну, нібыта ён добры, але ў той жа час, напрыклад, ён набыў той жа Twitter, які ён зруйнаваў абсалютна нейкімі дурацкімі, ну, адразу першае, што зрабіў, і вось тое, што ён рабіў з Твіттерам, ён тое самае паўтарае з урадам ЗША. Першае, што ён зрабіў, ён зволіў вельмі шмат людзей з Твіттера, там і пачаў, ну, нейкае такое рабіць, што Твиттер превраціўся проста ў нейкую платформу адстою. Тое самае ён робіць з урадам ЗША. Ну і то бок тады пытаннечка, чаму ты за сваім бізнесам, ну, нібыта паспяхова ўсё робіш, а вось з гэтымі рэчамі ты проста іх руйнуеш, ці ты гэта мэтанакіравана, ці дзіўны ён кіраўнік, як бы тут добра, там дрэнна. Ну, цікавае пытанне, таксама не ведаю дакладна адказа на яго. Так, выглядае, што так, што ёсць паспяховыя такія кампаніі, як, ну, SpaceX, паспяховая, Tesla, падаецца, таксама, але тое, што стала з Твіттерам ці з X, ну, вельмі шкада гэтага, вельмі шкада, але ж Twitter, ну ладно, вельмі шкада ўрада, і, ну, гэтая сітуацыя незразумела, што ў яго ў галаве і што з гэтага атрымаецца ў будучыні, бо так складана, асабліва зараз, калі, ну, вельмі шмат на кану, асабліва ў касмічнай галіне, і незразумела, калі такі чалавек будзе пры ўладзе і калі зменіцца палітыка і яго кампанія будзе на першым месцы для, не ведаю, для ўрада ЗША, ці будуць там, не ведаю, нешта рабіць не так, як да гэта рабілі. Ну, не ведаю, складана сказаць, складаны чалавек, і яго дзеянні выклікаюць шмат пытанняў апошнія дні, апошнія месяцы. Мы трохі закранулі ўжо гэта пра здабычу выкапняў. Тэма, якая хвалюе, Воля сказала, што гэта нават прычына, чаму некаторыя як бы цікавяцца. Так, а што там у космосе капаць-то можна? Якія мінералы, што мы можам там каланізаваць, здабыць і прывесці сабе на карысць? Ну, самае бліжэй, ну, магчыма, таксама такія артыкулы ў СМІ, што там ёсць астэроід, там які складаецца з алмазаў, ці там, не памятаю, золата, але зразумела, гэтага, ну, прывесці этот алмазны астэроід, даставіць хоць кавалачак з яго, гэта вельмі цяжка, складана, шмат грошаў. Але тое, што, як я казаў, на месяцы гэта вада, ну, гэта вельмі важны рэсурс, і яго чалавецтва будзе спрабаваць здабываць, але шмат таксама інфармацыі пра, падаецца, завецца геліум-3, гелій-3, ці, можа, чула яна так, на месяцы. Гэта распаўсюджаны самы газ, наколькі я ведаю, у космосе. Гэта самая простая элемент, самы просты атам, ну, наступны пасля вадарода. І з яго, як бы, ну, ты не можаш з яго атрымаць нейкі, там, не ведаю, кобальт, уран, плутоній, то гэта зусім іншы атам. Магчыма, я тады пра іншы гелій-3, геліум-3, магчыма, я нешта блытаю, але менавіта на зямлі яго, як падаецца, не шмат, але вось гэты элемент... Ізатоп трэці гелія. То бок гелій гэта элемент, а 3 не ведаю, колькі яго. Але на месяцы кажуць, што шмат. І з яго, магчыма, зараз няма такой тэхналогіі, але, ну, тут таксама два меркавання, наколькі я ведаю, што яго трэба паспрабаваць дабыць на месяцы, бо яго там шмат прывесці на зямлю, і тут ужо спрабаваць яго і ў ядзернай энергіі, паколькі кантраляваны сінтэз, падаецца, можна з ім зрабіць, вось, і нешта накшталт. Вось, таму ён ценны. Але, ну, наколькі я чытаў, нехта піша, што і ведаю, што окей, так, трэба, і зараз, напрыклад, місіі будуць рыхтавацца, якія будуць гэтый гелій спрабаваць, шукаць,
асабліва прыватныя, вось, і даставіць на зямлю. Але гэта вельмі складана, і пакуль гэта выглядае так, што гэта не каштуе таго, паколькі няма тэхналогіі, якая на дадзены момант дапаможа з гэтым элементам нешта зрабіць, атрымаць якісьці прафіт ад яго. Вось, таму гэта што тычыцца такіх блізкіх мэтаў. Але, напрыклад, быў такі прыклад місіі Асайрыс-Рэкс, якая лётала да астэроіда і якая села на гэты астэроід, захапіла там колькі рэчыва з гэтага астэроіда і, падаецца, гэта было ў 2023 годзе даставіла капсула гэтыя элементы назад на зямлю. Бо гэта была таксама першая місія, калі чалавецтву атрымалось даставіць на зямлю рэчыва з астэроіда. Вось яно пакуль даследуецца, колькасць з яго будзе яшчэ захавана, паколькі незразумела, як і з пробамі з месяца, колькасць яго палова, падаецца, можа там 1/4, яна не даследавана, зарэзервавана, таму што, магчыма, у нас няма зараз тэхналогій, магчыма, у будучыні паявяцца новыя якія-то метады даследавання, вось, якія дапамогуць нешта знайсці новае. Таму таксама з гэтымі пробамі, пакуль яны там каталагізіруюцца і вывучаюцца, колькасць з іх будзе захавана для наступнага пакалення для вывучэння, а нейкія рэчывы будуць распаўсюджаны па свету у іншыя, не толькі ў ЗША, а ў іншыя лабараторыі па вывучэнню будуць аддаяць NASA, каб іншыя таксама паспрабавалі даследаваць гэтыя пробы. Вось. Таму такога, не ведаю, фінансавай, падаецца, прыбылі з гэтага пакуль няма, але, магчыма, калі-небудзь будзе. Ну, мне так з таго, што ты сказаў, мне здаецца, не толькі фінансавай выгады няма, нават чыста фізічнай асабліва выгады, прынамсі, вось, што я гляджу, гелій-3, гэта ізатоп з масай 3, 2 нейтрона, 2 протона, 1 нейтрон, то бок у нас ёсць абмежаваныя рэсурсы гэтага гелія-3, і сапраўды ён як бы рэдкі сярод вось агульнага гелія. Але, як ты сказала, не надта ён і патрэбен, і не надта яго і мала. І вось для гэтага, для fusion energy, якая як бы лічыцца бязмежнай, у нас ёсць іншыя, больш такія распаўсюджаныя, там, трытій, напрыклад. То бок, ну, здаецца, што на дадзены момант няма чаго выкапваць і здабываць у космосе. Вось, гэта чыста такое... Даследаванне, ну так, але ж, ну, калі на месяцы будзе вада, будуць больш распаўсюджаны базы месяцовыя, там можа ўжо месяц гэта такая пляцоўка па даследаванню іншых планет, бо не трэба будзе, напрыклад, ляцець на Марс адразу з зямлі, можна ляцець на Марс з месяца ці ў іншыя накірункі. То бок, ну так, гэта ўсё больш пра даследаванне. А мне вось цікава, каму, ну, вось належыць, вось, напрыклад, они там, значит, пачнуць здабываць ваду з месяца. Это як распределяецца, это што? Той, хто першы прылецеў, там, з ЗША першым далецела, значит, ўсе гэтыя рэсурсы з космоса належаць ЗША, як чалавецтва дзеліць, што каму належыць у космосе? Ну, ёсць пагадненне, мне падаецца, 1900 таксама 60-х, 70-х гадоў аб мірным засваенні космоса, і тады было такое пагадненне. Зараз спрабуюць нешта стварыць падобнае. Але з гэтым таксама чалавецтва зноў не можа дамовіцца. Вось, што, напрыклад, як тэрыторыя на зямлі, гэтыя палюсы, яны не належаць нікому, але мы можам іх даследаваць. Калі хтосьці, якая-то экспедыцыя прыехала на полюс, у іх ёсць якое-то месца, дзе яны праводзяць свае даследаванні ці місіі, і гэта месца замацоўваецца за імі. Тое ж самае і на месяцы, калі будзе там у кагосьці, у якой-то краіны свая база ці высадзіцца касмічны апарат, то гэта месца будзе яна не зможа ім уладаць, але для даследаванняў гэта месца можна будзе выкарыстоўваць. Але ж таксама наш свет раздзяліўся, бо калі была распрацавана
NASA і ЗША місія Артеміс, яны распрацавалі пагадненне Артеміс Accords, падаецца, она называецца, і аб'ядноўваюць краіны па мірнаму засваенню месяца і па мірнаму засваенню космоса. Там шмат краін, але гэта ўсё ж такі ЗША, еўрапейскія краіны і іншыя іх саюзнікі. А, напрыклад, такія краіны, як Расія, Кітай, яны стварылі свой саюз для гэтага, у які на дадзены момант, калі не памыляюсь, там 12 краін, зразумела, там Беларусь, Узбекістан, Кітай. Вось таксама яны плануюць пабудаваць, Расія разам з Кітаем, гэта такія цягнікі, у дадзеным выпадку гэта больш Кітай, чым Расія, яны таксама хочуць пабудаваць лабараторыю на месяцы, таму таксама аб'ядноўваюцца, каб прадвігаць свае якія-то інтарэсы на гэтым месцы. Вось, таму таксама маем два лагера. Вось, гэта NASA і Еўрапейскае касмічнае агенцтва, вось, краіны, і Расія, Кітай і не шмат краін к ім далучыліся, але ўсё ж такі таксама спрабуюць нешта рабіць. Таму гэта, зноў-такі будзе пытанне, але, месяц вялікі, пака не будзе ніякіх праблем з гэтым. Але, можа, у далёкай будучыні нешта трэба будзе ўсё роўна чалавецтву вырашаць з гэтым дамаўляцца. Як штучны інтэлект уплывае на развіццё касмічных тэхналогій? Якія навіны ў гэтай змежнай такой міждысцыплінарнай сферы? З таго, што я ведаю, гэта больш за ўсё гэта апрацоўка дадзеных, бо, напрыклад, касмічныя тэлескопы на зямлі, яны атрымліваюць шмат дадзеных, над якімі чалавеку, супрацоўнікам трэба шмат працаваць, але вось пры выкарыстанні штучнага інтэлекту гэта паскараецца, упрашчаецца. Вось, і пры апрацоўкі гэтых дадзеных, напрыклад, з тэлескопа Джеймс Веб, мне падаецца, ўжо было там знойдзена некалькі экзапланет, які знайшоў штучны інтэлект, падаецца. Добра, некалькі аб'ектаў, бо магу памыляцца, з дапамогай былі знойдзены штучнага інтэлекту. Вось, бо гэта дапамагае пры апрацоўкі дадзеных у такім выпадку, але ж я чуў, напрыклад, што пры магчыма выкарыстанне ў будучыні штучнага інтэлекту пры, напрыклад, пасадкі на Марс, бо сігнал ад Марса да Зямлі ідзе там каля 20 хвілін з атрымкай, і ўсе місіі яны працуюць аўтаматычна, то бок імі ніхто не кіруе, яны аўтаматычна вызначаюць месца, аналізуюць і робяць пасадку. Тое ж самае будзе і на месяцы, і хутчэй за ўсё штучны інтэлект будзе дапамагаць у гэтай, асабліва пры пасадкі, бо гэта сапраўды цяжка. Вось, і гэта будзе вялікая дапамога асабліва для прыватных кампаній, якія зараз шмат місій збіраюцца на месяц, і гэтымі місіямі цяжка кіраваць выдалена, і штучны інтэлект. Зараз гэта не будзе выкарыстоўвацца, але мне падаецца, я чытаў пра тое, што ўсё ж такі дойдзе да такога моманту. Добра, зараз няма нейкіх такіх сенсацый, што як у хіміі, напрыклад, штучны інтэлект вынайшаў структуру пратэінаў, Нобелевская прэмія, вау, все пляскаем далоні. У касмічнай гэтай навуцы гэта больш так плаўна інкарпаравалі і інкарпаруюць, і будзе прызямляцца з дапамогай штучнага інтэлекта. Але я так разумею, і не чакаецца, што будзе нейкая сенсацыя. Проста як прыладу нейкую будуць выкарыстоўваць і спрашчаць разлікі гэтыя. Мне падаецца, з таго, што ведаю, пакуль не. Таму, можа, калі хтосьці ведае, калі ласка, напішыце ў каментарах. Можа, я пра нешта не ведаю. А наколькі ўвогуле важна, каб там у ракетах гэтых сядзеў чалавек? Вось ты казаў, што наступная місія будзе, калі ўжо з чалавекам. Можа, яго можна проста замяніць штучным інтэлектам, які пасадзіць карабель, які там збярэ нешта, прааналізуе, навошта там увогуле чалавек унутры? Гэта, магчыма, дойдзем да такога, што можа быць, так і будзе, але ўсё ж такі
Па-першае, мне падаецца, гэта справа іміджу. Зноў-такі такая невялікая халодная вайна будзе, бо зараз Расія ўжо не так збіраецца на месяц, бо ёсць іншая праблемы ў яе. А вось Кітай таксама іх распрацавана місія, і таксама зноў-такі хочуць высадзіць чалавека, хочуць высадзіць на месяц амерыканцы першую жанчыну і першага цемнаскурага чалавека. Таму мне падаецца, у дадзены момант чалавека як фізічную асобу нельга замяніць, але можа калі-небудзь пабачым і штосьці іншае. Да ўжо, падаецца, не збіраюцца. Жанчыну цемнаскурага ўжо ж адмянілі роўнасць і інклюзіўнасць. Тому я думаю, ўжо ўсё, гэта ўжо не будуць гэтага. Экіпажы ўжо выбраны, асабліва для наступнай місіі яны ўжо былі абраныя, таму змяніць іх будзе складана, бо яны ўжо прайшлі і трэнінгі, і вось там пакуль не адменяць. Можа, на наступнае гэта паўплывае, але ж хто ведае. І давай, я думаю, на завяршэнне будзе вельмі цікава і так пазітыўна скончыць. Распавядзі пра сваю цікавую вандроўку. Я чула. Так, дакладна. Мне падаецца, я не чула, але мы абмяркоўвалі перад запісам. Вось што я з маёй жонкай мы ездзілі за палярны круг у мінулым годзе, гэта было ў снежні, каб папаляваць на паўночнае ззянне. Вось некалькі слоў пра гэта распавяду, бо ўсё ж такі гэта такая касмічная, хоць і бачная зямлі падзея. Чаму гэта зараз мы зрабілі, і гэта не звязана з тым, што ў мяне пашпарт сканчваецца, тэрмін пашпарта, бо зараз мы ўжо на дадзены момант кажуць пра тое, што сонечны цыкл сканчваецца, цыкл сонечнай актыўнасці, калі на сонцы вельмі шмат дзюрачак, праз якое каранальная маса выкідваецца, і гэта каранальная маса, чым больш гэтых сонечных дзірак, тым больш выкідваецца пратонаў, нейтронаў, якія ляцяць да нашай планеты і выклікаюць паўночныя палярныя ззянні. Вось таму зараз такі быў 2024, багаты на такія падзеі, і, напрыклад, у Беларусі таксама былі бачныя ў мінулым траўні. Падаецца, гэта было ў ноч з 11 на 12 траўня. Была такая геамагнітная велізарная бура. Нас аказала, што гэта бура апошніх 20, найбольшая геамагнітная бура за апошніх 20 гадоў. Вось палярныя ззянні былі бачны на тэрыторыі Еўропы, Беларусі. Вось таму мы вырашылі, чаму б не з'ездзіць, не паглядзець іх у такое месца, якое завецца Тромса. Гэта поўнач Нарвегіі, самае паўночнае месца, куды лётаюць самалёты, дзе ёсць аэрапорт. Яно 400 кіламетраў знаходзіцца ўглуб палярнага круга. Вось, гэта лічыцца адно з самых, амаль што лепшых месцаў для назірання паўночнага ззяння. Вельмі цікавы экспірыенс, бо ў гэты час зіма, і сонца не ўзыходзіць з-за гарызонту. Заўсёды амаль што цёмна, але з-за таго, што ў нашай планеты ёсць атмасфера, але само як фізічнае сонца оно не з'яўлялася, але, напрыклад, у гадзін у 11-12 раніцы перад абедам крыху было святло. Вось, але ўсё астатняе, калі ўжо, напрыклад, 2 ці 3 гадзіны дня ўжо цёмна, і гэта вельмі так, не ведаю, збянтэжвае, паколькі звыкліся да таго, што ўсё ж такі святло больш-менш пасля абеда, але вельмі цікавы досвед, хоць нам і не пашанцавала з надвор'ем, мы былі там 4 ночы, але ў астатнюю ноч толькі ў нас атрымалася пабачыць гэтае паўночнае ззянне. Мы ездзілі і за горад, вось, папаляваць на яго, але яно было не такое вялікае. На жаль, індекс гэтай геамагнітнай актыўнасці быў зусім маленькі. Па шкале яго шкала складае там ад 0 до 9, то мы ездзілі, калі было 0,5. Але, напрыклад, у траўні ў Беларусі, калі было бачна, гэты індекс паказваў 8-9. На жаль, нам проста не пашанцавала, што гэтага палярнага ззяння
сонейка нам не дало ў гэты час паглядзець, а ў астатнія ночы, на жаль, было пахмурае надвор'е, былі хмары, і зразумела, калі неба зацягнута хмарамі, паўночнае ззянне не пабачыш. Але вельмі цікава, асабліва калі з'язджалі за горад, а потым вярнулись зноў, і яно ўсё роўна бачнае, нават з гарадскім гэтым забруджваннем светлавым ўсё роўна яго можна ўбачыць. І ну не ведаю, сапраўды вельмі хвалююча, і не ведаю, яно выскаквае там на 2 хвілінкі, на 3, потым зноў знікае, трэба чакаць, але халодна. Але ўсё ж такі вельмі хочацца ўбачыць гэтае ззянне зноў, і зноў чакаеш, мёрзнеш, але ўсё ж такі бачыш гэта. Ну не ведаю, я прыехаў з гэтай вандроўкі вельмі шчаслівы, вельмі натхнёны. Па-перша, там такая скандынаўская атмасфера, вось такія прыгожыя домікі. Ну не ведаю, як гэта апісаць. Мне вельмі спадабалася, вельмі натхніўся. Вось мой такі досвед гэтым усім, проста хацеў падзяліцца з вамі і з чытачамі, кажу, слухачамі, гледачамі. Ну, Яна, дзяліся сваім. Ну так, я вось у тым годзе таксама атрымала падарунак, паездку на Фэйрбэнкс, Аляска. Там таксама вось гэтае паўночнае ззянне. Мне пашанцавала ў першую ноч. Я пабачыла, там было 3-4 па шкале. Але я расчаравалася, таму што я думала, што гэта будзе як на малюнках, вось калі там ўсё зялёнае. Ну так. А ў рэчаіснасці дзеліць вось гэтае тое, што вы бачыце на малюнках, на не ведаю, 2, 3, 4, таму што ў рэчаіснасці ты проста бачыш, ну так, нешта там ззяе, але не так яскрава, як на малюнках. Тое, што вось на малюнках мы бачым, гэта, напэўна, вось гэтых 9 балаў, недзе так, і нават экскурсавод, дарэчы, фізік да фізічных навук рабіў экскурсію, і ён сказаў, што ну я ў сваім жыцці такога не бачу. Ён жыве вось там каля станцыі, якая даследуе гэтыя паўночныя ззянні. Ён кажа, я такога не бачу. Вось тое, што ў інтэрнэтах там паказваюць, я ўсё жыццё яшчэ чакаю. Ну, але так, калі не чакаць вось гэтых магічных рэчаў, яно ўсё роўна, вось як ты сказаў, натхняе, што адчуваеш, што ты не адзін у гэтым сусвеце, што прырода, яна вось паўсюль, нават так высока. Ну, з'ява гэта, канешне, такая магія нейкая аддае. Ой, ну так, дакладна, гэты год самы лепшы. Ну, можа, яшчэ ў 2025 можа нас чакаць, але ўсё ж такі кажуць, што актыўнасць падае, гэты перыяд сканчваецца, але, ну так кажучы, я і жонкі такое казаў, што не будзе так, як на здымках. Яно выглядае крыху шырэйшым, не такое насычанае, вось як на здымках. І па-першае, бо наша вока гэта па-іншаму бачыць, калі, напрыклад, выкарыстоўваць камеры ці камеры тэлефона, то там ужо крыху выглядае гэта так пацікавей. Але ўсё ж такі, ну неверагодна для мяне было пабачыць гэта, хоць мы ўжо так апошнюю ноч ужо не спадзяваліся, думаем, ну прыехалі, паглядзелі на снег, вось, і не пабачым, але ўсё ж такі хоць пашанцавала добра. Рады, што ты таксама з'ездзіла, бо наступны раз праз 10-11 год, але ўсё ж такі гэта адбываецца заўсёды, але ну трэба таксама выбірацца кудысьці падалей, на поўнач, каб пабачыць. Вось, і верагоднасць, зразумела, ў гэты перыяд наступныя гады будзе падаць. Дзякуй вялікі, Цімафей, што ты да нас завітаў у віртуальныя госці. Не ведаю, як слухачам, а мне было вельмі цікава. Я сядзела з раскрытым ротам і слухала, таму што шмат рэчаў не ведала. І ты, калі кажаш, што ты там, ну, я ў смене адукацыі, гэта ўвогуле не адчуваецца, таму што ты настолькі дасведчаны, настолькі цікава цябе слухаць, што проста вось. Дзякуй табе вялікі, што прыйшоў. О, дзякуй вялікі за запрашэнне. Было прыемна распавесці нешта і таксама даведацца, вас паслухаць і паласкатаць, так? Можна казаць так, паразмаўляць з вамі? Так, сябры,
ставьте подобайку, пишите комментарии, подписывайтесь на подкаст про космос, по ссылку на які мы дадим у наших в описании под видео. Подписывайтесь на Ласкатух. И до зустрічі. Бывайте. Дякую, пока. Давайте.